а Слово сталося телом и поселилося между нами. Дорогие браты и сестры, якія прыгожыя гэта словы, якое прыгожае гэта свята, як прыемна казаць віншаванні у свята нараджэння нашага Збаўцы. Дазвольце мне сёння скласці вам пажаданне, жадаць вам радасці, супакою ў сэрцы, міру, добра, каб вашыя сем'і былі поўныя любові, поўныя радасці, каб Езус Христос, нованароджаны, напаўняў вас вось гэтай сапраўднай цеплынёй, каб адыходзілі ад вас нязгоды, злосці, нянавісці, все тое, што не патрэбнае гэтаму свету, але каб заўсёды толькі Ён быў у вашым сэрцы. Няхай вашыя блізкія атуляць вас цеплынёй. Няхай у вашых таксама сем'ях запануе радасць, згода. І дзелячыся аплаткам, скажыце адзін аднаму словы «кахаю» і «прабач». І няхай назаўсёды гэта зорка бэтлеемская, якая загарэлася 2000 год таму, запаліць у нашых сэрцах агонь сапраўднай міласэрнасці, добразычлівасці і любові. А новы 2025 год прынясе толькі добрыя весткі в нашых домах, наших сем'ях, нашым краю, нашай зямлі. Няхай Бог атуляе вас і вашых блізкіх. Са святам!